Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Яна Абрамовіча. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Чакаем галоўныя моманты з біяграфіі нашага гістарычнага госця. Ян Абрамовіч, чалавек, які заснаваў фактычна сучасную беларускую эканамічную думку. Ягоны твор пра куплю і дарагі продаж збожжа гэта з'яўляецца такім вельмі важным унёскам у развіццё эканамічнай думкі Беларусі. І разам з тым гэта чалавек, які з'яўляецца адным з сімвалаў беларускай рэфармацыі. Менавіта ён быў абаронцам рэфармацыі ў другой палове 16-го, пачатку 17-го стагоддзя. Раскажыце пра яго удзел у палітычным і царкоўным жыцці Вялікага княства Літоўскага. Ян Абрамовіч, ён быў ваяводам смаленскім, займаў шэраг урадаў, ці, як кажуць, шэраг дзяржаўных пасадаў. Ён быў чалавекам вельмі блізкім да радзівілаў, да Мікалая Радзівіла-Рудога і ягоных нашчадкаў. Ён быў пратэстантам. Відавочна, што ён імкнуўся засноўваць зборы, ён фінансаваў у сваіх уласных асабістых уладаннях, быў яго збор, была школа, і яму якраз былі прысвечаныя некаторыя творы Андрэя Волана. Ён ставіў Абрамовіча на вельмі высокую ступень, нават напісаў прамову на ягонае пахаванне. І ў гэтай прамове, некралогу, ён пералічыў ягоныя заслугі. Ён казаў, што Абрамовіч гэта быў муж шляхетны, які варты пераймання, такі як старажытныя рымляне, грэкі, і такія, як найлепшыя хрысціяне. Ён вось гэтыя дзве такія якасці спалучаў і казаў, што Ян Абрамовіч гэта быў чалавек, які адпавядае гэтым рысам. Раскажыце пра ўзаемаадносіны Яна Абрамовіча з праваслаўнымі коламі. На той перыяд, калі адбывалася вось ужо контррэфармацыя, тады адбываўся ціск дзяржавы на абедзве канфесіі, на праваслаўных і на пратэстантаў. І Ян Абрамовіч быў чалавекам, які з'явіўся ініцыятарам Віленскага сіноду. Віленскі сінод – гэта з'езд праваслаўных і пратэстанцкіх шляхціцаў з выпрацоўкай стратэгіі абароны веры. Таму што Берасейская царкоўная унія наогуле паставіла пад пытанне існавання рэфармацыі і здабыткаў рэфармацыі. І вось ён кажа, што рэфармацыя гэта не ёсць толькі справай пратэстанцкай царквы. Гэта справа агульнахрысціянская. І вельмі цікавы момант, што праваслаўныя брацтвы і праваслаўная шляхта з гэтым пагадзілася. І яны згадзіліся сабрацца на агульны сінод. І ініцыятарам гэта быў менавіта Ян Абрамовіч. Які быў вынік гэтага сіноду? Вынік гэтага сіноду было тое, што сапраўды многія пастулаты свабоды веры ўдалося абараніць. Ці прынамсі нейкім чынам затармазіць вось гэты пераход на контррэфармацыйную рыторыку канфесійнай канфрантацыі. Усё ж быў захаваны канфесійны мір. Што пабудаваў гэты чалавек у сваім маёнтку? Кожны пратэстанцкі шляхціц, ён займаўся двума вельмі важнымі рэчамі. Гэта адукацыяй і медыцынай. І першы момант гэта тое, што ён пабудаваў школу для дзяцей простага люду. Фактычна гэта была другая пасля Астафея Валовіча школа, другая, дзе прымалі дзяцей усіх саслоўяў. І другі момант гэта шпіталь для убогіх і шпіталь для тых людзей, якія не мелі магчымасці плаціць за сваё лячэнне. Таму мы можам сказаць, што гэты чалавек быў мецэнатам. Прыклады сацыяльнай працы. Так. Ян Абрамовіч як пісьменнік і выдавец. У першую чаргу, канешне, зноў жа мы павінны сказаць, што вось гэты твор ягоны «Разважанне Ліцвіна» пра танную куплю і дарагі продаж збожжа. Гэта кніжка, якую ён сам напісаў і якую сам выдаў. Канешне, на жаль, яна да нас не дайшла, але мы ведаем яе ў такім даволі дакладным пераказе. Гэта кніжка, у якой ён піша пра асновы рынкавай эканомікі. Кажа, што такое рынкавая эканоміка? Рынкавая эканоміка – гэта там, дзе ёсць утварэнне коштаў
вызначаная самім рынкам і вызначаная канкурэнцыяй, што ў прынцыпе для эканомікі вельмі важная канкурэнцыя і вельмі згубная манаполія. Сучаснай мовай кажучы, ён такое слова не ўжываў, але калі манапалізуе нейкую галіну, нейкі адзін вытворца ці адзін экспарцёр, скажем, сучаснай мовы, то гэта вельмі згубна для эканомікі, павінна быць канкурэнцыя. І ён таксама выступіў яшчэ супраць тэорыі справядлівых коштаў. Была такая тэорыя, што хрысціяне ў хрысціянскіх дзяржавах павінны усталёўваць усюды адзін кошт. Але ён пісаў, што на кошт уплываюць вельмі розныя чыннікі. І аднолькавы кошт ён проста не можа быць. Павінны кошт ён вар'іравацца ад умоваў, ад пары году, ад затратаў і гэтак далей. І кошт ён павінен вызначацца рынкава, ён не павінен усталёўвацца ці нейкім чынам рэгулявацца. Вось гэта, канешне, узяў нават Адам Сміт, які напісаў твор пра багацце нацыі ў 18 стагоддзі. Ён проста цытуе Яна Абрамовіча. Гэта вельмі важна. Можа, яшчэ нейкія дасягнення і цікавыя прыклады з жыцця Яна Абрамовіча? Мне здаецца, што самым галоўным яго дасягненнем гэта тое, што ён ставіў сабе за мэту зрабіць рэфармацыю практычнай. І калі мы паглядзім вось эту пахавальную прадмову Андрэя Волана, ён кажа, што Ян Абрамовіч ён дасягнуў і здолеў збудаваць у сваіх маёнтках хрысціянскую супольнасць. І практыка яна ў чым выяўлялася? Па-першае, у тым, што ён звяртаўся да тых людзей і дапамагаў зрабіць жыццё лепшае канкрэтным людзям. Ён быў мецэнатам для паэтаў, для перакладчыкаў. Ён быў сябрам для радзівілаў, і ён на соймах заўсёды адстойваў незалежнасць Вялікага княства літоўскага. І радзівілы адстойвалі. Прынцып рэфармацыі павінен быць практычным, а практычная гэта незалежнасць сваёй краіны. Ён быў вельмі чулым да эканамічных патрэбаў людзей, сацыяльнай працай займаўся. Ён быў чалавекам, які паказвае тое, што хрысціянства гэта вельмі практычная вера. У гістарычнай памяці беларусаў ёсць імёны больш і менш вядомыя. Канешне, Ян Абрамовіч не на слыху ў звычайнага беларуса. Аднак мы не маглі пакінуць без увагі такую выбітную асобу. Стараста Ліцкі нарадзіўся ў 40-выя гады 16 стагоддзя. Жыў у маёнтку Варняны. Андрусь ужо звярнуў нашу ўвагу на розныя бакі жыцця сённяшняга госця. Ён клапоціўся пра эканоміку, гісторыю, культуру і духоўнасць Вялікага княства літоўскага. Яго кніга-меркаванне пра куплю і продаж збожжа унёсак у эканамічную думку Беларусі. Яму належала ідэя напісання паэмы пра жыццё, дзеі і подзвігі Мікалая Радзівіла Рудога. А яшчэ Абрамовіч фінансаваў выданне духоўнага катэхізіса ў 1598 годзе. Ян Абрамовіч займаўся абаронай веры і агульнахрысціянскай справай, падтрымкай рэфармацыі. Галоўнае не тэорыя жыцця, а практыка. Вера Абрамовіча была практычнай. Ці важна гэта для сучаснага беларуса? Не, калі забыць, што менавіта вера ператварае разумнага ў мудрага, таленавітага ў карыснага, кіраўніка ў служыцеля, грамадзяніна ў цэласную асобу.